Вы слухаеце падкасты свабоды. Вялікі творца і адначасна меркаваны педафіл, антысеміт, гвалтаўнік і лжывы чалавек. Якая дылема цяпер стаіць перад прыхільнікамі Майкла Джексона, Рамана Палянскага, Вуді Алена, Кевіна Спейсі? Ці заўсёды абвінавачанні могуць мець пад сабой рэальныя доказы? Абмяркоўваюць пісьменніцы Ганна Севярынец і Тамара Лісіцкая і рэдактарка сайту тэлеканалу Белсат Вольга Ярохіна разам з Ганнай Соўщ у перадачы «Толькі жанчыны». Нагодай для гэтай дыскусіі стаў фільм «Пакідаючы Неверланд», які выйшаў некалькі дзён таму і вельмі горача абмяркоўваецца ў сацыяльных сетках. У гэтым фільме двое мужчын распавялі пра перажытыя ў дзяцінстве сексуальныя дамаганні з боку поп-зоркі Майкла Джексона. Я адразу хочу папярэдзіць, што мы тут не выносім ніякіх вердыктаў, это справа судовая, мы будзем разважаць выключна гіпатэтычна. Вольга, з нагоды выхаду гэтага фільма вы вельмі дакладна ў сваім фейсбуку акрэслілі дилему, якая цяпер перад вами паўстала, бо вы вялікая аматарка творчасці Майкла Джексона. Раскажыце, калі ласка, якая дылема, з чым вам цяпер даводзіцца як аматарцы Джексона жыць? Сапраўды, мне зараз вельмі цяжка. Уся гэтая сітуацыя неяк вельмі сядзіць унутры мяне. Я дагэтуль не ведаю, як аднасіцца да ўсяго гэтага. Пасля таго, як тэлеканал HBO апублікаваў гэты 4-гадзінны дакументальны фільм, я яшчэ раз адразу скажу, што я яго не глядзела, і я не ведаю, ці змагу яго ўвогуле паглядзець, пакуль я так не вырашыла для сябе, ці варта нават яго глядзець. Я толькі чытала артыкулы, якія разбіралі сюжэт гэтага фільму. Не ведаю, ці праўда там сказаная, ці схлусілі гэтыя хлопцы. Я не буду таксама даваць ніякіх вердыктаў. Што да мяне, то я сапраўды з'яўляюся вельмі такой вялікай аматаркай творчасці Майкла Джексона. Я яго слухаю хіба з дзяцінства, напэўна, такого, мабыць, падлеткавага ўзросту, спачатковага. Майкл — гэта адзіны для мяне спевак, за смерць якога я рыдала, калі ён памёр. Калі я гляджу ягоныя канцэрты, я рэальна захапляюся ягоным творчасцю, ягонай музыкай. Мне сапраўды цяжка уявіць, што гэтага чалавека ўжо няма. Мне заўсёды ёсць з сабой песні Майкла Джексона, дыск. Яна была нават адзіны ліцэнзійны дыск, калісьці ўвогуле набывала ў сваім жыцці. Гэта быў дыск Майкла Джексона, ён каштаваў, як дагэтуль памятаю, $20, і гэта было вельмі дорага для 2006 года, калі я яго набыла. Мне шчыра, я, конечно, ведала, што былі раней нейкія суды над Майклом Джексонам. Канешне, я не ведала, ці праўда тое, што ён рабіў з гэтымі дзецьмі, ці не. Суды зрабілі тады той вердыкт, што ён не вінаваты. Але тое, што зараз адбываецца, гэтыя блакаванні на радыёстанцыях. Апошняе, што я пачула, у Карлавых Варах адмянілі канцэрт Майкла Джексона, павінен быў быць канцэрт нейкага сімфанічнага аркестра, дзе гралі песні Майкла Джексона. Для мяне гэта вельмі цяжка. Таму што вырваць свайго жыцця творчасць Майкла Джексона, творчасць, якая мяне суправаджае ўсё маё жыццё, для мяне гэта вельмі цяжка. З іншага боку, я цалкам разумею, што гвалтаванне, што педафілія — гэта вельмі дрэнна, і што, мабыць, варта рабіць такія штукі кшталту таго ж самага блакавання. Але менавіта для сябе пакуль што я так і не змагла дакладна адказаць на пытанне, ці змагу я выкрэсліць творчасць Майкла Джексона са свайго жыцця, ці не. Хутчэй за ўсё не. Прынамсі, фільм «Расследаванне» па HBO я не паглядзела, але ўжо 2-3 дні я слухаю выключна песні Майкла Джексона. Я працягваю слухаць. Это што касаецца менавіта мяне. Тамара Лісіцкая, калі ласка, якое ваше стаўленне, якія маральные, юридичные пытания, эта информация, эта новина поставила перед вами? Конечно, эта ситуация очень неоднозначная. И я с, в общем-то, определенным сожалением, удивлением узнала, что одна из ведущих радиостанций мировых, BBC, срочно убрала из своих плейлистов Майкла Джексона, который, в общем-то, уже 20 лет хитмейкер. И в любом случае эти песни делали рейтинг и делали очень значительную работу для радиостанции.
То есть это такой принципиально очень решительный шаг. И это история про то, что в Лондоне снесена статуя Майкла Джексона, которая долгое время была возле стадиона главного. Ну, в общем, какие-то происходят вещи, которые, ну, по определению достаточно дикие, конечно. Я не думаю, что я смогу в коротком каком-то выступлении сейчас обозначить свое отношение. Одно скажу, что я из плейлиста радиостанции, где я работаю, не набирала Майкла Джексона, но из своего личного плейлиста тоже. Хотя я прекрасно понимаю, что происходит. Вот эта тенденция мне понятна. Когда показательная порка людей, приступивших закон. Другой вопрос срок давности этого преступления. Другой вопрос доказуемость этого преступления. Еще один вопрос, безусловно, вопрос хайпа. Почему сейчас это возникает? И, в общем, эта тема, которая шире истории несчастного Майкла Джексона. Это все то, с чем мы столкнулись, ну, в общем-то, вот в истории Вайнштейна и массе других историй, которые, ну, имеют ту же корневую систему. Это насилие, которое вдруг стало звучать сейчас, которое вдруг стало вспоминаться сейчас, когда доказать уже практически ничего невозможно. Но это огромная, конечно, тема для дискуссии. Еще раз повторю, это все, конечно, дико, страшно, но, вероятно, это какой-то, ну, необходимый шаг для того, чтобы спустя время мир снова пришел к какому-то балансу, вот сейчас страшно качнувшись в сторону, вот, в общем-то, такой цивилизованной дикости, как убирание мировых хитов из плейлиста. Так вы лічыце это дзікасцю такое прыбіранне. Ну а калі, напрыклад, усе это абвінавачванні праўда, так, і магчыма гэта даказаць, гэта в любым разе як бы мусіць быць раздзелена, як вы мяркуеце, творчасць і тое, што здарылася, калі гэта доказано. Да, вы знаете, вот мы сейчас вынуждены стать между двумя огнями, и вот сама история нас поставила в это очень печальное положение, когда мы вынуждены разделить свой мозг между «я люблю эту музыку» и «я не люблю этот поступок этого человека». И здесь уже, конечно, каждый делает для себя какой-то выбор, и тот, кто искренне влюблен в Майкла Джексона как музыканта, ну, в общем-то, останется с ним как с музыкантом. Тот, кто следит за социальными историями, тот тоже для себя делает какие-то выводы. Я повторю, эта ситуация абсолютно ненормальная. Внутри себя выключить любовь вот таким вот выключением музыки, да, из плейлиста невозможно. Хотя я четко помню, например, в своей собственной истории такой момент, когда, ну это сейчас немножечко в сторону отойду, когда после просмотра фильма Ларса фон Триера «Догвиль», фильма прекрасного, фильма очень сильного, очень мощного, а я смотрела один раз в жизни и больше никогда. Я тогда на видеокассете, я вытащила эту кассету из магнитофона и дрожащими руками сломала ее и выбросила в мусорку. То есть я прекрасно понимала и тогда ценность этого фильма. Но это было против меня внутри настолько, не сама идея там коверканной, ломаной благотворительности, а тот метод, каким режиссер попытался решить эту проблему. То есть я понимаю, когда сошедшаяся в одну точку личность автора и некий месседж, они могут убить в тебе любовь к произведению искусства. Вот это я понимаю. То есть я искренне понимаю людей, которые действительно сейчас ломают диски Майкла Джексона. Вот у них это как-то сошлось. Дадзім слова Ганне Севярынец. Вы удзельнічалі ў гэтых дыскусіях, і першы ваш посыл был, вот вы просто не верите. Ганна, вот, ну, тут уже прошло некалькі дзён, вот як вы цяпер глядзіце на гэту ситуацию? Натуральна, что эта тэма значна шырэйшая, чым один гэты выпадак з Майклом Джексоном. Угу. Ну, я за некалькі дзён позиция, она не может измениться, бо она не эмоциональная, а она такая выхаваная часам і уласнымі нейкімі гісторыямі, якія я назіраю у біяграфіях тых людзей, про якіх я ведаю. Разумееце, у гэтай сітуацыі наноў перада мной паўстае пытанне маральнай абароны чалавека ад навета. Так? Бо калі, канешне, тое, што кажацца пра чалавека, гэта праўда, гэта адна праблема. Калі гэта даказаная праўда. Калі гэта навет, ці паклёп, ці ілжэсведчанне, тады паўстае пытанне, як ад яго абараніцца. Калі мы сёння, у сённяшніх сітуацыях, сёння шмат абмяркоўваецца сітуацый менавіта сексуальнага гвалту з пазіцыі, што ахвяра заўсёды кажа праўду. І мы на сёння часцей за ўсё
просто прымаем на веру гэтыя словы, і пачынаем нейкія дзеянні ўжо свае адносна тых людзей, якіх назвалі гвалтаўнікамі. Але калі ўявіць сабе, што гэтая праўда пра сексуальны гвалт неправда, а навет, паклёп, тады ахвярай становіцца той чалавек, пра якога гэта кажуць. І як быць з той ахвярай? Мы ж не пачынаем шукаць нейкія доказы, так, мы размаўляем адзін з адным, веру не веру, і пачынаюцца там забароны, зносы статуй, забароны фільмаў, чалавек выкідаецца з прафесіі. Вось як у грамадстве сёння выпрацаваны ўжо механізмы абвінавачванняў, але не выпрацаваны механізмы абароны чалавека ад той інфармацыі, якая можа быць і лжывай. Асабліва, калі справа тычыцца чалавека мёртвага, які ўжо памёр, і пытанне ідзе аб ягонай памяці. Як яе абараніць? У сітуацыі канкрэтна з Майклом Джексонам, а яна нічым не адрозніваецца ад сітуацыі з шмат з кім з вялікіх людзей, шмат пра каго з вялікіх ходзяць чуткі, больш-менш такія праўдападобныя, так? У мяне ў такіх сітуацыях заўсёды спрацоўвае прэзумпцыя невінаватасці. Чалавек не вінаваты, пакуль не было даказана зваротнае. Я паспрабавала паглядзець фільм, пачытала артыкулы, пачытала наогул гісторыю абвінавачвання Джексона ў педафіліі, пачытала матэрыялы судовых разбіральніцтваў, якія былі, што тычыцца вось гэтых пытанняў, а яны былі яшчэ пры жыцці Джексона. Я не пабачыла доказаў ягонай віны. Таму ў мяне ўнутры ён не вінаваты. І адзіная дылема, якая стаіць зараз перада мной, як усё ж такі мы павінны грамадства выпрацаваць не толькі механізмы абвінавачвання, але і механізмы абароны. Дзякуй вялікі, Ганна. Вот вы ўжо все удзельніцы гаварылі пра тое, што это значна больш шырокая тэма, ну і такая ёсць вечная дыскусія гадамі адбываецца, ці варта атаясамліваць творчасць і асобу вот сусветных куміраў, геніяў, талентаў, бо талент зусім не роўны высокай маральнасці. І вот, ну, Депардьё, шыкоўны актор, так абдымаўся з усімі магчымымі дыктатарамі і працягвае заставацца геніяльным акторам, но вот і застанецца ў гісторыі кіно той же Роман Паланскі, нікуды піяніст не выкрэсліш, а судовая справа так дагэтуль супраць яго распачатая. Вуді Аллен, ну, якога таксама абвінавачваюць у разбойстваванні непаўнагадовых. От, Вольга, ці спалучаюцца геніі і злачынства, геніі і амаральнасць. Наадварот, вот людзі, якія ходзяць на мяжы, часам пераступаюць яе, яны якраз і ствараюць геніяльныя творы, яны якраз іншыя крыху. Ведаеце, вельмі добрае пытанне насамрэч. Я ўзгадваю часы, калі паўстаў гэты Крым наш, Донбас, калі розныя расійскія і не толькі расійскія зоркі пачалі ездзіць са сваімі канцэртамі. Я памятаю той час, калі, ведаеце, ну, шмат расійскай музыкі таксама было ў маіх плейлістах, і шмат спевакоў з гэтых плейлістаў, яны таксама зніклі. Я маю на увазе, напрыклад, тот же самы там Чечерин, Гарых Сукачоў. Гэта тыя спевакі, якіх я таксама слухала, яны былі ў маім жыцці музыкальным. Але пасля таго, як яны з'явіліся там з канцэртамі, і гэта не супадала з маёй, так скажем, уласнай пазіцыі наконт гэтай палітыкі ўсяго астатняга, я выкрасліла іх творчасць са свайго жыцця. Не магу сказаць, што гэта было вельмі лёгка, але, ну, неяк так нейкі час прайшоў, там, літаральна, мабыць, там, тыя ж самыя там некалькі месяцаў, і я так супакоілася, я больш іх не слухаю. Але вось вельмі добра у тым же самым Фейсбуку адзін мой добры сябар напісаў такой каментар. Ён сказаў, што ён працягвае слухаць гэтых спевакоў, якія, ну, вось такім чынам павялі сябе, з'ездзілі ў Крым на канцэрт, на Донбасе выступалі. Але я працягваю слухаць, але пры сустрэчы я ім руку не падам. Я, шчыра кажучы, я зайздрошчу вось гэтаму майму сябру, што ён так змог раздзяліць гэтую творчасць і асобу, якая стварае гэтую творчасць. У мяне пакуль так не атрымліваецца. Я нават памятаю, вось калі той же самы Крым наш паўстаў, я вельмі так сярод сяброў мы заўсёды казалі: божачкі, хоць бы вось толькі вось наступны спевак, хоць бы вось толькі ён маўчаў. Ведаеце, не выказваў ніякіх думак
наконт там Украіны, Крыму і гэтак далей, таму што гэта будзе супярэчыць маёй пазіцыі, і я таксама буду вымушана яго неяк выкрэсліць са свайго жыцця. Але, канешне, вось, з Майклом Джексоном у меня так не адбылося, таму што, хіба проста Майкл, я ім больш захапляюся, чым тым же самым Сукачёвым і Чачэрінай калісьці. І для мяне, канешне, гэта больш складана. Не ведаю, як ці можна атасамліваць, ці трэба раздзяляць гэтую творчасць. У кагосьці гэта атрымліваецца. У мяне часам так, часам не. Дзякуй вялікі, Тамара, да вас пытанне да пісьменніцаў. Часам мы такія маем прыглажаныя біяграфіі вядомых людзей. Вот я Дональда Рэйфілда прачытала біяграфію жыццё Антона Чэхава, і зусім іншы Чэхаў з'явіўся. Ён яе пісаў па яшчэ дзесятку, падаецца, тамоў лістоў, якія не вайшлі ў асноўны збор твораў, толькі былі для спецыялістаў. І мы многіх людзей, такіх вельмі вядомых асобаў, ведаем самае лепшае, што можам пра іх. І таму, калі раптам з'яўляюцца вось такія факты пра іх, у іх не хочацца верыць, як кажа Ганна, як іх праверыць праз столькі гадоў. От я ізноў вас да таго ж самага пытання падважу. Сапраўды, можа, людзі, якія ствараюць геніяльныя творы, яны часам у іх спалучаецца складаныя такія рэчы. Не буду казаць, часам, можа, педафілія, можа, яшчэ што-небудзь. Достоевскі так прызнаваўся ў сваіх творах, што праўдападобна ён быў педафілам, быў антысемітам. Як вы на гэта глядзіце? Вы знаете, я думаю, что, в принципе, достаточно велик процент людей, которые так или иначе находятся в пограничном состоянии, и по каким-то причинам очень часто они сами были жертвами, и очень часто их жизнь действительно сложна была настолько, что по-другому никак избавиться от своих бед они не могли, кроме как причинить боль другому. Таких людей очень много. Я думаю, что их не большинство, я хочу верить, но я думаю, что их очень много. И какой-то незначительный процент из них – это люди, одаренные и сверходаренные. Поэтому мы просто имеем некую выборку, в принципе, такой небольшой фрагмент человечества, потому что среди гениев есть и хорошие, среди гениев есть люди с биографиями, которые подвергаются, конечно, критике определенной. Поэтому я не стала бы как-то отдельно выделять плохость гениев и талантов, но, конечно, это люди в любом случае с очень непростой структурой личности, и поэтому уже они непростые, у них непростая биография. Одно с другим здесь взаимосвязано. А что касается вычеркивания или не вычеркивания гениальных произведений, для меня здесь какая-то очень простая история. Если это хороший фильм, если это хорошая музыка, ее невозможно вычеркнуть. Это невозможно сделать просто никаким способом. И потом, вот вы говорили о Полански, например, ведь, собственно, его фильмы — это как раз, все абсолютно, это как раз определенный диагноз. Только он очень умело, очень талантливо кинематографическим языком объяснен. И поэтому я бы даже рекомендовала смотреть эти фильмы именно как такую прививку против вот этого внутреннего бешенства, какой-то внутренней боли и беды, потому что они, это как собрание, я не знаю, анонимных или неанонимных алкоголиков, насильников, кого угодно. Тех, кто вдруг получает ответы на свои страхи и вопросы. Но это как бы такое превентивное решение определенных проблем. Поэтому, конечно, в истории искусства обязаны просто, и так и будет всегда существовать экранизированные, перенесенные на музыку и на холст истории боли. Это обязательно должно быть, это слепок жизни человечества. И это вот конкретные какие-то рекомендации, конкретные ответы на вопрос для всех, кто боится, не знает, как спросить и не может сформулировать свою внутреннюю боль. Я не стала бы чистить списки лучших фильмов и лучших песен. Ганна, я цяпер чытаю ваш гістарычны роман «Гасцініца Бельгія», дзе вы вяртаеце веды ў літаратурнай форме, вяртаеце людзей, якія пацярпелі ад сталінскіх рэпрэсій, беларускую літаратуру, людзей, якія шмат чаго стварылі ў гэтай літаратуры, яны героі гэтага раману. Вы шмат працуеце з гісторыямі людзей непасрэдна, працуеце ў архівах. Як з вашага пункту гледжання, ці спалучаюцца геніі і злачынства? Яны спалучаюцца настолькі лагічна і спакойна, што, ведаеце, я заўсёды думаю, адкуль у нас наогул узялося ўяўленне пра тое, што чалавек, які піша, чалавек, які малюе, чалавек, які танцуе, што ён абавязкова павінен быць высокомаральным.
Да? А чаму, адкуль гэта бярэцца? Напэўна, з пачатковай школы, калі нам кажуць, што кнігі напісаныя для таго, каб мы бралі прыклад ці з герояў, ці з пісьменнікаў. Бо іншага досведу чытацкага, каб чытач раптам запатрабаваў ад паэта, пісьменніка, актора, спевака быць ідэалам маральным, я не ведаю, наогул на якіх падставах можна гэта патрабаваць. Потым Тамара Лісіцкая абсалютна права. Мы ўсе людзі, у кожным чалавеке няма чалавека, які не быў бы здольны на злачынства. Няма. І ў пэўных абставінах, пры пэўных нейкіх ціску звонку ці знутры, кожны з нас можа тэарэтычна стаць злачынцам, ці то з пункту гледжання крымінальнага, ці то з пункту гледжання такой грамадскай маралі, якая не ўкладзена ў крымінальны кодекс. І тут пытанне ўжо нашай унутранай сілы, моцы, маральных якасцяў, ці там невялікага ціску, які адбываецца, і мы можам яму супрацьстаяць. І сапраўды, як кажа Тамара, гэта проста невялікая выбарка па чалавецтве, да? Бо пісьменнікі, паэты, спевакі — это публічныя людзі, яны рэалізуюцца праз нейкае публічнае выказванне, і таму мы пра іх ведаем нешта такое, што мы не ведаем пра іншых. У вас можа быць сусед па лесвічнай клетке, педафіла, вы з ім ходзіце за руку, ручкаецеся так і нармальна себя адчуваеце, не падзяляеце лесвічную клетку на асобу яе ўчынкі. Тут проста праблема ў тым, што гэта людзі публічныя. Што ж тычыцца твораў і асобаў, гэта насамрэч культурная такая праблема мастацтвазнаўчая, і мастацтвазнаўства па-рознаму яе вырашае, ці можна аддзяліць творчасць ад творцы, асобу творцы ад таго, што ён піша. Я думаю, што нельга і не варта гэтага рабіць. Тым і цікавыя для нас творы, якія выходзяць з рук гэтых асобаў, што ў іх таксама прамаўляецца, ідзе нейкі меседж, і ў тым ліку меседж не заўсёды маральны, і ў тым ліку меседж, які мы ў сабе можам хаваць, да, за нейкімі, бо ў нас іншае жыццё, іншыя ціскі звонку і знутры. Таму, не гледзячы на тое, што гэта не заўсёды адпавядае ідэалам маралі, гэта заўсёды павінна быць прадметам цікавасці і вывучэння, бо сэнс жыцця... У школьнай праграме ёсць неадназначныя пісьменнікі. Наўрад ці ў падручніках гэта напісана, а вы нейкія рэмаркі свае, калі гаворыце, і пра рускую, пра беларускую літаратуру, калі дзецям пра яе кажаце, робіце што да асобаў? Крапівы, напрыклад, так? Раблю. У школьнай праграме, ведаеце, нават з маленькага прынца выкрэслілі главу пра п'яніцу. Там уже так усе стырыльна, што ўжо ў маленькім прынцы прынц лятае па планетах розных, а да п'яніцы не залятае, там 3 кропачкі стаіць. І таму, в залежнасці ад узроста, канешне, в залежнасці ад задач, але мы, канешне, абмяркоўваем, таму што дзеці ведаюць жыццё, яны жывуць у жыцці, яны бачаць там і п'яных, і бачаць там і здраду, і сямейныя нейкія праблемы і пакуты, а мы ім прапануем нейкіх стэрыльных пісьменнікаў, якія нібыта высокомаральныя асобы. Не, мы людзі, мы жывём вельмі цяжкае жыццё, перад намі становяцца вельмі цяжкія выбары, і гэта адбываецца кожны дзень і ў доме, ў сям'і. Таму я думаю, што мы павінны пра гэта ведаць з самага дзяцінства. Все мы сышліся фактычна над тым, што трэба падзяляць, так, асобу, трэба падзяляць ягоную творчасць, і часам, як Тамара слушна сказала, трэба паглядзець творы Паланскага, каб разумець і асобу гэтага чалавека, пабачыўшы ягоныя фільмы. Вольга, але ўсё ж, калі ёсць нейкі факт, калі ёсць нейкі сумнеў, якія пэўныя захады могуць быць, якія апраўданыя, якія неапраўданыя? Вось я ведаю, у меня калега-журналіст габрэйскага паходжання, так от просто выкінуў усе кнігі Салжаніцына пасля выхаду раману «200 гадоў разам», палішыў яго антысеміцкім. Якія ёсць апраўданыя, якія неапраўданыя захады? Ведаеце, што я, в прынцыпе, лічу, што не нам апраўдваць ці не апраўдваць нейкія захады там пэўнай асобы, якая, напрыклад, выкінула тыя ж самыя кнігі ці выкінула дыскі музыкальныя. Гэта, проста кожны сам для сябе вырашае, што яму рабіць з творчасцю таго ці іншага чалавека, калі ён не згодны з нейкімі учынкамі самой асобы. Адзінае, што я не вельмі падзяляю, канешне, ўсе гэтыя
ўсё, што зрабілі радыёстанцыі, калі адмовіліся круціць музыку Майкла Джексона. Я не падзяляю падыход стваральнікаў серыялу «Сімпсоны», калі яны прыбралі серыю, дзе аднаго з персонажаў агучыў Майкл Джексон. Ўсё ж такі занадта хутка яны зрабілі. Мне падаецца, што нас наперадзе чакаюць яшчэ нейкія артыкулы з факт-чекінгам, ці сапраўды гэты фільм HBO, фільм расследавання, ці сапраўды там выкарыстаны цалкам факты, якія сапраўды існавалі. Але ўсё ж такі я нават калі уявіць сабе, што так і было. Я супраць таго, каб выкрэслівалася нешта з творам. Мы ўсе памятаем, як у нейкіх краінах, вось, напрыклад, у фільме «У джазе толькі жанчыны», як гэты фільм быў цалкам пакоцаны для савецкіх гледачоў, і потым, калі ўжо у сучасныя часы мы яго пабачылі поўнасцю. Но ўсё ж такі гэта неправільна. Вось гэтая штучная нейкая цэнзура, на мой погляд, яна неапраўдальная. І менавіта вось такая хуткая цэнзура, якая адбылася зараз з творчасцю Майкла Джексона. А, Тамара, для вас ёсць нейкая свая асабістая цэнзура, асабісты байкот, што да пэўных творчых асобаў? Звязаная не з іх творчасцю, а звязаная менавіта з імі, як асобамі. Конечно, есть. Конечно, я согласна с Ольгой, что есть определенные деления. Мы говорим о том, как разделить искусство и личность, отделить произведение от личности автора. Мне кажется, гораздо важнее разделить свои собственные ощущения и то, что тебе пытаются объяснить снаружи. И когда у тебя, в общем-то, с этим порядок, то ты сможешь ответить на этот вопрос. Дополнительная проблема возникает у тех, кто вынужден, например, людей, которые работают в средствах массовой информации, у работников радиостанций, у них действительно существует еще некий общественный груз, когда они должны за всех решить, как им быть, за всех это решить. Вот за большую радиостанцию. Я не позавидую этим людям, тем более я одним из этих людей являюсь. Хочу сказать, что да, такая проблема всегда будет оставаться, и здесь тоже радиостанция отвечает на эти вопросы самостоятельно. Но я бы сейчас все-таки хотела сконцентрироваться на личности. Если я люблю эту музыку, я буду ее слушать, мне никто не заставит отказаться от нее. Только мой внутренний импульс, только мое внутреннее понимание того, как в этой музыке, как в этом месседже, который отправлен артистам, художникам или писателям, отражена проблема, насколько он искренен, насколько он там конъюнктурен, заставит меня что-то изменить. Прежде всего, конечно, человек должен отвечать на эти вопросы сам для себя, я считаю. Ганна, ці ёсць для вас пэўная асоба, чую творчасць бы вы выкрэслілі цалкам са свайго жыцця, са сваіх кніжных паліц, з размоваў, калі б дакладна ведалі з усімі доказамі, што ён нешта злачыннае учыніў? Не, ведаеце, у мяне вялікі маральны люфт унутры. Я дарую людзям амаль усё, асабліва, калі мне гэта хочацца зрабіць. І тым больш я лічу, што выкидывать з палец нічога не варта, трэба вывучаць, трэба назіраць. Нават Шолахаў, які не з'яўляецца аўтарам Ціхаадона па маім глыбокім перакананні і доказным, у мяне 8-томнік ягоны стаіць, я яго чытаю, перачытваю, бо мне хочацца даведацца, хто ж усё ж такі гэта напісаў. Тым больш не тычыцца ніякаму астракізму я не падвяргаю ні Марыну Цветаеву, не гледзячы на жудасныя гісторыі з ёй звязаныя, ні тым больш Пушкіна, які наогул быў чалавекам амаль ідэальным, бо все, что про яго кажуць, это альбо паклёпы і навет, альбо, такія, ведаеце, мілыя штучкі. Таму я думаю, конечно, гэта проста рашэнне асабістае кожнага. Майкла Джексона не выкрэсліць з гісторыі музыкі ніколі, што б не было. А ўжо нейкія канкрэтныя захады, гэта рэакцыя канкрэтных людзей, і яны маюць на гэта права. Гэта быў падкаст «Свабоды». Пра тое, ці варта атаясамліваць асобу і творчасць сусветна вядомых людзей са спрэчнай рэпутацыяй, дыскутавалі вядучая Ганна Соўщ разам з пісьменніцамі Ганнай Северыніцай, Тамарай Лісіцкай і рэдактаркай сайту Белсату Вольгай Ярохінай.